Прывітанне. Мяне завуць Вітаўт Ціўчык. Я нарадзіўся ў Менску, ужо некалькі гадоў жыву ў Варшаве. Вучуся тут, спрабую, напэўна, нечым займацца. Вось апошнія гады журналістыкай, на радыёрацыі, на Белсаце. Што яшчэ магу пра сябе сказаць? Ну, я чалавек, хрысціянін. Що ж такі гальштук? Бо ведаеш, калі сядаеш, расшпільваеш гузікі на пінжаку, а гальштук будзе закрываць тады гузікі на кашулі. Жыць і за мяжою, і ў Беларусі адначасова. Таму што жыць пад прыгнётам увесь час вельмі складана, але жыць без Беларусі немагчыма. Узяць. Задаць пытанне заўсёды прасцей, чымся адказаць. Шчыра кажучы, так як я чалавек не надта аж вельмі працавіты, люблю трошкі адпачыць, то часам люблю і праігнараваць. Хаця ў душы разумею, што менавіта скаргі выпраўляюць многія недарэчнасці. Канцэрт падчас шчасця, ісці і спяваць. Ніхто мне не замінае зрабіць з полькі беларуску, таму я б сябе не абмяжоўваю. Усё ж такі зялёная гарбата, бо яе можна піць без цукру у любой сітуацыі, калі не соладка, а чорную каву без цукру, ну это ж проста жах нейкі. Ну што, Ілля, слухай, ну, на адно словце, так гэта завецца. Штодзённыя пытанні, нейкія звычайныя сітуацыі, як мы сябе паможам кожны дзень. Не, гэта вельмі класна, таму што з простых рэчаў заўсёды нараджаюцца нейкія рэчы вялікія. А вялікія рэчы таксама, калі гэта ўсё перасэнсоўваеш, аказваюцца простымі. Надзвычай цёпла, проста неверагодна цёпла. Вельмі цёпла.